Артем зараз столик принесу. Де госов? А, не знаю. А, дай Артему щось подумаю. А куди стоїть мікрофон? Він не вставляється. Да, Дима. Каким списком? Ага. Хотел рацию. Ну. Где там Артем с водой? Где ушел? Пойдем поможешь. Я с этой стороны хотя бы там лазить поставить, чтобы не было.
так, може мені помушка послала там. Ті тайки, я знаю. А, добре.
Полоск може. Хвала Христу. А что это вы спынились спевать так хутко? Силы закончились, да? Вітаем пілігримаў з Полацка, якія прыйшлі сюды да нас у санктуарый перад алтар, у якім знаходіцца абраз Маці Божай. Як заўсёды, гэтыя апошнія крокі пілігрымкі, яны больш самыя складаныя, бо ўсё тое, аб чым думалі, аб чым маліліся на працягу пілігрымкі, сколькі, 6 дзён, 5 дзён, то цяпер гэта ўсё так сканцэнтравана ў нашых сэрцах. Таму запрашаю, каб так спакоі, у цішыні прайсці гэтыя апошнія крокі вашага вандравання, каб выказаць Богу, Найсвятейшай Панне Марыі, ўсё тое, што ёсць у вашых сэрцах. Я ж са свайго боку вас трошкі акраплю, астужу, каб гэты спакой быў у вашых сэрцах.
Ну, пилигримы, заспевайте. Маті Буцлавская, Маті святая, перед тобою тебе припевяни, обет оборони, отдай мне край оборони. Тая перед тобою головы схиля. Запрашаем пилигримку на роварах, велосипедную. Так они пешком, считайте, едьте. А заборонили, да, спешились, а? Все, что выехали, приехали. Похваленный Иисус Христос, дорогие пилигримы, вітаємо вас у домі нашої матулі. І, напевно, в ці дні можна сказати, що не дом нашої матулі, а серце нашої родини, серце, до якого усі йдуть. Тому вітаємо вас і тішимося, що ви так само вибрали такий środок, на яким до нашої маті приїхати. Нехай так само це буде час тут вашого перебування, не тільки час у дорозі молитви, але і тут час тихої молитви, тихої розмови, але про великі справи, бо, напевно, кожен чоловік важний, а ви у своєму серці привезли так само ще і інтенції, просьби многих вірників, ваших сябров, ваших родних, і вона нехай все це вислухає і представить для свого Сина Ісуса Христа. Сердечно вас вітаємо. І водою свяченою, традиційно, бо не ведаю, чи була, дощ чи не був, був. Дякую. Так що чуйте себе як у хаті, як вдома.
подойди. Трикратна. Хвала Христу. Напэўна, самы неспадзяваны для нас госць. Я не спадзяваўся, што вы прыйдзеце ў гэтым годзе, праўду скажу. Рады, што вы прыйшлі, рады, што ўсё ёсць, як было заўсёды ў нас. Ішлі доўгі шлях, шмат перажылі вы ў гэтым годзе, ракаўская парафія. Таму, напэўна, шмат ёсць у вашых сэрцах. І заўсёды важна, каб гэтыя апошнія крокі, якія ёсць у нас да алтара, каб мы прайшлі з усім тым, што маем у нашых сэрцах, з усімі нашымі просьбамі, падзякамі Богу, каб сапраўды гэтыя крокі былі такімі самымі не толькі важнымі ў пілігрымцы, якую праходзім, чарговай пілігрымцы, але таксама і ў нашым жыцці. Запрашаю вас у санктуарый, каб падышлі да абраза і вас таксама акраплю яшчэ на далейшае ваше жыццё, каб Бог благаславіў.
есть. А кто это пришел? Не, Барановичи звичайно громко приходили. Тихие Барановичи, да? Не, ну покажите, что вы Барановичи. Ну тихо, правда. О! Хвала Христу. Вітаємо пілігримку з Баранович, які вже у 26 раз ідуть. 30-й, да? А, ну трошки менш я полічив. Трошки мало вас у гэтым годзе, але добра, што традыцыя трывае, якой ходзім у пілігримку. Самая доўгая пілігримка, 9 дзён. Нелёгкі шлях, ведаю. І, як заўсёды, гэты шлях, ён такі складаны, шмат усяго набіраецца ў нашых сэрцах за гэты шлях, шмат ёсць інтэнцый, з якім мы ідём, якіх людзі просяць нас маліцца. І ўжо прыходзячы сюды, перад абразом Маці Божай, мы не звяртаем увагі на ўсё тое, што ёсць вакол, мы звяртаем увагу больш на нашы сэрцы, ўглыб нашых сэрцаў, каб выказаць гэта ўсё Богу. Таму запрашаю вас прайсці гэтыя апошнія крокі да мэты вашага вандравання і памятаць пра гэтыя апошнія крокі вашай пілігрымкі сёлетняй не толькі бліжэйшыя 2-3 дні, пакуль ногі будуць балець, але прынамсі да наступнай пілігрымкі памятаць пра тое, чаму мы ішлі, дзеля чаго мы ішлі і што Бог нам дае ў гэтым вандраванні. Ой, Олег, слушай, жалея. Агента всю невідомо, з якої ти ходиш. Чи стоїть, чи не Зато так навіть назад пішла зім'ю войду. Или это дождь? На, лясі. Дождь кровь сверху. На сером видите, какая некрасивая. Ой. Между чего у вас там глубокое, что его следует? Да, с семьями, да. Глубоко ж приходит тоже Не, мне еще звонили. Конечно, мы не видим. Ну, там же был горничок. Племяшки. Мама. А он просто строил меня не было. Я вот пришел и на свете. А, не знаю. Працевали, да. Гроши столько вложено. Я приехала туда, знаешь, меня просто вот это вот, как я там была, как я видела, сколько денег в проект собрали, А може наш плату скажу? сколько мы вкладывали туда даже материально, на технику, и на все это, что мы посаживали вообще бюро, было вот так вот только в ВДО.
все развалили. Все. Ну, так и будет. Я докину, я не буду раскатывать. Привет, Русского. Где? Рады, А где? Далеко она? Яны мы разминались. Какая это деревня была? Они? Забега. Да, у них было. Что там у них было? Они были сейчас. Забеги, ну, больше нема нигде. Что? Илово, может? Не. Ну, Илова стоять. Да. Ну, они там Что у них? Что у них там сказали? Посидячка. Это... Вот эти ж пилигримов привітаю мои. Все, счастливо. Не, я там своих, надо крапянуть же. Светлана, ты приедете. Света буде. Будет? Ну, Юля точно буде. Ну, Юля. Я вже вітаю, да, заходьте, да. Все болит, спина болит. Что покусала, что-то нет. Что купила и направо. Только оставляем себе, бо там просили наши. Бесплатно дали. Рощица еще не выходила. Мы думали, что уже идти. Ну, а вы что, шли? Ехал. Да не, ну, видать, что не шел точно. Пошел. Подожди, видать, что не что там Ну, я ехала, только что я мне надоело, потому что я целый день за рулем. Я все время сидя в машине, ноги повисали. Потому что, что? Я 8-9 говорил. Я не была, я постоянно пытаюсь. Дмитрий Пилигримка подходит к костелу. Я не знаю. Вы не знаете, которая. Шиманович. Это самое только, что мы ездим в Росице, так что нормально. Ответочка-то хорошая, да? Ну, из Рощицы никого нема. Вообще приезжие. А вообще приезжие? Конечно. Из Рощицы нема кому идти. Так точно з Росиці. Да. А хто з Росиці? Я 3 года. Добре, а хто з Мінська? Добра, Жодіна, що тут є ще? Вита, Орша, Витебск. Рощица, это Рощица. Хвала Христу. Буду вітати пілігримку з Росиці. Ну, з Росиці пілігримку Мар'янов, да, напевно. Росіца, адкуль ідзеце, таксама вельмі важнае месца для нашай краіны, для нашага касцёла, дзе адбываліся важныя таксама падзеі, звязаныя са сведчаннем нашай веры. І пілігрымка, якую ідзём, гэта таксама сведчанне нашай веры,
Можа не так шмат быць гэтых пілігрымаў, але многія людзі думаюць, а што гэта за людзі, куды яны ідуць, чаму яны ідуць з крыжам. І прайшлі гэты шлях сведчання і мучаніцтва нашых святых мучанікаў з Росіцай і надзеі на дапамогу Бога праз заступніцтва Найсвятейшай Панны Марыі. І заходзіце цяпер у касцёл, каб перад абразом, перад алтаром выказаць Богу ўсё тое, з чым ішлі гэтую пілігрымку, што ёсць у нашых сэрцах. Таму заходзьце, не буду вас тут ужо моцна спыняць. І ёсць час, спакоі, каб памаліцца, каб паразмаўляць з Богам, паразмаўляць з Найсвятейшай Паннай Марыяй і сказаць усё, што ёсць у глыбіні сэрцаў.
нажимаем удар. Руки! Нас точно подкает, ни кроку назад. Мария шагает. Мария, о, Мария. Мария, о, Мария. Мария, о, Мария. Мария. Давайте Божий укусом идем. Я на волосары чуть-чуть отдаю. Идем третий день, и разом нас много. И это наша дорога Бога. Мария, о, Мария. Мария, о, Мария. Мария, о, Мария. Мария. Шкоция, тримайте Боже Пославський! Хвала Христу! І як вам йшлося? Люкс, да? Я говорю, что так все тихонько, курортный сезон, а вы пошли с курорта сюди. Вітаємо пілігримку Нарадж Буцлав. Кожний год приходите сюди, недалеко, шмат ведаете, шмат робите для Маті Божої. І кожний год є різні акції у вашій парафії, в яких розказуєте своїм парафіянам, іншим людям про Маті Божою. Гэты пілігримцы, так само, напэўна, многія людзі пыталіся вас, куды вы ідзеце, што гэта за людзі такія, якія вырашылі пайсці некуды. І прыходзіце сюды, каб прасіць таксама за сваю парафію, але перадусім са сваімі ўласнымі інтэнцыямі, просьбамі, падзякамі да Маці Божай. І гэтыя апошнія крокі, якраз гэтыя крокі, у якіх заносім гэтыя просьбы, падзякі да Бога, просячы, каб Найсвятейшая Панна Марыя апекавалася намі, каб заступалася за нас, за нашу краіну. Таму запрашаю прайсці гэтыя апошнія крокі, а са свайго боку акраплю вас асвечнай вадой, каб Бог благаславіў вам у падарожжы вашага жыцця.
А эту песню знаете? «Мати Буцлавская, Мати святая». То давайте. Мати Буцлавская, Мати святая. Пілігримка з червоного костюла. Горни, твой бед оборони, родимый край оборони. Мати Буцлавская, Мати святая, схиляй тебе, ты верни, а твой бед оборони. Край оборони. Вітаємо сердечно пішою пілігримку з Мінська, постною, на воді і хлібі, тільки на воді. Вітаємо ксяндза каноніка Владислава, який, напевно, був організатором гэтай пілігримкі. Таму, напэўна, вы адчулі ў этой дарозе, што значыць глыток свежага паветра і чыстай вады. Таму няхай у вас гэта прага Бога, так як прага вады, яшчэ больш прага Бога і сустрэча з Найсвяцейшай Паннай Марыяй сапраўды адбудзецца ў вашым сэрцы. Няхай яна вас натхняе, падбадзёрвае і прыслухоўвайцеся, напэўна, да яе слоў, бо так, як заўсёды, так, як тады ў Кані Галілейскай, так кожнага дня яна нам падказвае, што нам зрабіць, што нам перамяніць трэба. Напэўна, трэба многа перамяняць, але начнем ад нашага сэрца. Няхай яно б'ёт рытмічна, правільна, у рытм Божага сэрца, у ціхім і пакорным жыцці. Запрашаем, няхай Маці Найсвяцейшая атуляе вас плашчом свае апекі і падбадзёрвае. Можна, калі ласка, ідзіце. Все. Вітamy. Я одразу не познав. Ну.
пришли. И до пуца дошли. Капуцины нас вяли. До Марии привяли. 30-я юбилейная пилигримка молодежь на Пуцу. Хвала Христу! Я думаю, як тепер добро молодежно, бо всі самі громкі в Буслав прийшли, да? Вітаємо пілігримку з Молодежна. Як ведаем, гэта пілігримка, в якой вядуць капуцыны з розных парафій, дзе працуюць айцы. Ужо не першы год прыходзіце. З кожным годам вас чамусь усё больш і больш. Вітаем вас. Прыйшлі тут, каб пакланіцца Богу, каб праслаўляць найсцейшую Панну Марыю, заносіць свае просьбы, свае падзякі за дары, якія атрымліваеце. Таму не буду вас спыняць у гэтым падарожжы вашым, засталося некалькі крокаў і будзеце ўжо каля мэты вашага вандравання. Біскуп КПС? Давайте по шарже. Я не Жодин. А, це Жодин, так. Давайте по шарже, як ви стоїте. А Жодин? Ой, я иду. Похваленный Иисус Христос, дорогие пилигримы, витаем вас с Жодина. И только, или не только, да? Гэты год асаблівы год, юбілейны. Напэўна, мала каму з вас ёсць 25 год, і цяпер не будзем мы ўжо спраўджваць, хто мае 25, хто не мае. Але вы уваходзіце, уліліся ў той поток, у тую традыцыю нашых людзей, нашага народа, вернікаў, якія ідуць да Маці Божай. І, напэўна, не памылюся, калі скажу, што не толькі мы сёння адчуваем, што прыходзім у дом нашай матулі, а можна нават сказаць, у сэрца нашай сінявокай бацькаўшчыны. Бо тут Марыя нас чакае, тут наша матуля чакае. І ўсе парафіі, з усіх парафій, незалежна ад найменейшых, якія нясуць бацькі на руках, да найстарэйшых прыходзяць тут, і ўсе мы тут адчуваемся дзецьмі. І гэта гонар для нас, гэта радасць для нас, што мы маем да каго прытуліцца, маем перад кім выказаць нашыя думкі, нашыя мроі, нашыя пажаданні. І няхай гэтыя інтэнцыі, з якімі вы ішлі, з якімі вас прасілі ісці, альбо ўзгадваць, альбо маліцца падчас дарогі вашыя родныя, блізкія, ты, якім вы сказалі, што я быў пілігрымцы,
іду ў пілігрымку. Сёння няхай гэтыя ўсе малітвы будуць пачутыя праз Маці Божую, а вы вяртаецеся дадому і яшчэ з большым запалам, з большай той сілай духа, энергіі распавядайце, што тут адбылося на ціхай, прыватнай вашай малітве. Бо кожны з вас пачуе нешта сваё, канкрэтнае, асабістае. Марыя кажа агульна, так як тады ў Кані Галілейскай, зрабіце ўсё, што скажа вам мой сын. Але потым яшчэ так на вушка падскажа, трэба перамяніць тваё жыццё у тым ці іншым напрамку. Больш весялосці, больш дабрыні, больш любові, больш спагады, больш чалавечнасці. Таму запрашаем вас на размову з Маці Божай, на падзяку Маці Божай за гэтыя дні вашай пілігрымкі, за айцоў Мар'янаў, за сёстраў, за той паданы праз нашых жыхароў, нашых людзей кубак адмысловай свежай вады, каб мы не стаміліся ў дарозе. Ідзем да Маці Божай. Заходзім.
Надо саме пішов. Я вже пішов.
Хвала Христу. Некі вы стомленыя. Далёка ісці, да, з Вілейкі? Не, мы не втомлены. Это вам не волос. Пам'ятаю одну рэч. Вілейка, Вілейка. Вітаем пілігрымаў з Вілейкі. Не так далёка, можа, да Маці Божай, але сёння, напэўна, для ўсіх важна не адлегласць, якую прайшлі, але тое, што прайшлі гэтую адлегласць, прысвячылі свой час Богу, таму, каб быць з ім, каб разважаць у нашых сэрцах над Божым Словам, разважаць над тым, што маем у гэтых сэрцах, каб сказаць Богу. І цяпер надыходзіць для вас момант, калі якраз усё гэта здзяйсняецца, таму запрашаю вас сюды да алтара, у якім знаходіцца і пан Езус, і абраз Найсвяцейшай Панны Марыі, каб усё тое, што ёсць унутры вашых сэрцаў, вы выказалі Богу. Ласки полная Божай, к Тебе мы с мольбой пришли, на сатуре свой бережи, бережи. Не
не спокушайся. Я зараз розкажу всім, що це. Я розкажу всім. Навеки вічне. Але ви спокушаєте мене. Конечно, я зараз розкажу. Я тут кажу учнікам вашим, що спокушаєте мене, бо як я прочитав Браслав, думаю, як же добре у Браславі тепер. Вітерок, озери, ляжиш собі, купаєшся. Думаю, чого вони сюди прийшли? Похвалений Ісус Христос. Вітаємо пілігримку з Браслава, від Маті Божої до Маті Божої. Маєте у своїй парафії, у своїй святині так само образ Маті Божої, який славиться судами. Але як і всі католики нашої країни приходять сюди, у Буцлав, каб до Маті Божої занести свої просьби, каб просити заступництва перед Богом. І завжди Буцлав кажуть, це серце нашої країни, серце нашого костьола. Тому завжди це рух від серця до серця, від нашого серця до серця нашого костьола. Тому заходзьце ў касцёл і гэты рух, каб заўсёды быў таксама у нашым жыцці.
церковь, вокруг не так дорого. Thank you.
Хвала Христу! І тут зустрілися чорне і біле. Ви так далеко стали, нешта, вас не видать. Але шувать добра, Смаргонь. Вітаємо вас тут у Буславі. Салезянська молодь. З усіх і Смаргонь. Прийшли і принесли нам дощик. Напевно, добре молились, да, я там бачу вчора, ксьонц Артур налепш молився вчора. Вітаємо вас тут у Буславі, як кожен год приходите. Приходите, і это ваша перегрымка, это не толькі ваша асабістая просьба, які маеце да Бога, але гэта таксама мэта евангелізацыі тых людзей, праз якіх дамы, гарады, мясцовасці вы праходзіце. Таму вітаем вас, дзякуем вам за гэтае сведчанне веры, якое нясеце для кожнага з нас праз свае ахвяры, і запрашаем вас ужо зайсці да мэты вашага вандравання, да алтара, у якім чакае нас Єсус Христос, у якім чакае нас таксама Найсвятейшая Панна Марыя. Дякую вялікі за павітання. Гэта пілігрымка салезянскай моладзі з усёй Беларусі, з Мінску, з Маргоні, Бараўляўн і іншых куткоў, хто давучыўся. Янек Б, Янек Боско, Оле. Эксцеленцыя, Пан Бог паклікаў вас кіраваць гэтай дыяцэзіяй, архідыяцэзіяй, дзе знаходзіцца гэтай санктуарый. Таму мы б, як салезянская моладзевая пілігрымка, хацелі б, каб вы былі часткаю гэтай пілігрымкі. Таму хочам падараваць вам гэтую кашульку з нашымі подпісамі, каб вось маючы яе успаміналі пра нас у малітве і чулі сябе пілігрымам. Так. І па нашай традыцыі, як заўсёды, кожны год запрашаю пілігрымаў сюды, бліжэй да святыні, дзе ў знак падзякі Пану Богу за гэтыя 6 дзён шляху, спадзякую за тое, што выслухоўвае нашы інтэнцыі, з пакораю перад ім кладземся крыжам. А потым, шаноўны ксёндз Пробач, ксёндз Дмітрый, просім нас акрапіць святою вадою. Боженька вас окропил, и вас любить.
очарована єс. Научи моє серце танчить і забыть на своє ім'я. Научи моє серце танчить щодня. Разом! Тея. Научи моє серце танчить і забыть на своє ім'я. Научи моє серце танчить щодня. Тея. Я йшов до тебе по зорках, я йшов до тебе босонож. Я свидетеля засвячав вінок. Тея, я йшов до тебе прослушу, по дороге влюблявся шлях, тільки віра несла на руках. Разом, тея, очарованное сулате, хараство покорное, очарованное сулате, ты спокою всем даешь, очарованное сулате, хараство покорное, очарованное. Изо всех сил научи! Научи мое сердце танцить и забыть на свое имя. Научи мое сердце танцить щодня. Тея. Научи мое сердце танцить и забыть на свое имя. Научи мое сердце танцить щодня. Тея, о. Хвала Христу! Вітаем пілігримку з глыбокага, шмат знаёмых людзей. І вы апошнія прыйшлі ў гэтым годзе. Ведаеце гэта? Я думаю, просто згушонка смачная, правда, глыбоцкая? Вітаем пілігрымаў. Можа, не так далёка ісці, але кожная пілігрымка з любога месца, нават калі гэта не так далёка, гэта тым не менш шлях да Бога, і не толькі шлях нашымі нагамі, але перадусім шлях нашых сэрцаў, жаданне быць з Богам, прысвяціць гэты час Найсвяцейшай Панне Марыі. Таму, калі ласка, заходзьце да мэты вашага вандравання і выкажыце Богу ўсё тое, што ёсць у вашых сэрцах. Мария, Мать Христа,
Ай-яй-яй-яй. Ого! Ай-яй. А положить бы тут майка. Ля його Бог. Похвален Ісус Христос. Вітаємо сердечно пілігримів з поставою у так великій кількості, ілості, але важно так само і якості серця, бо разом з зайцями серцяними. А ведаем, что в этом месяце мы молимся, взываем до Пана Иисуса, Его тихое и покорное сердце, как учинил наше сердце до Его сердца подобного. И приходим в школу Марии. Я думаю, что до своей школы средней так далеко мы не ходим, правда? А тут 3 дни и 3 ночи идем, как отримать ту науку, той урок от Матери Божией, нашей Матери Божией, Буцлавской опекунки Беларуси, у юбилейный год. Это вельми знаково. Бо немногие из вас мають 25 год, правда? Все мы молодые. А ведаете, чему вы молодые духом? Бо Папа Францишек каже, кожний, хто докранається до Ісуса Христа, хто приймає Його Євангеліє, становиться наново молодим Його молодостю. І тому Найсвятейшая Панна Марія, так як у Кані Галілейській, так і тут, у Буцлаві, на нашому весіллі, скаже вам у тишині ваших серців, на супольній молитві, учините все, что скаже вам мой Сын, Иисус Христос. А мы ведаем, что у Кани Галилейской Иисуса послухали? Послухали. Было веселье? Было продолжение праздника? Было. Так и в нашем житті. Ваша пилигримка не скончилась, и она только розпочинається. Тому запрошаємо до Дому Марії, який з'являється для нас многих уже серцем нашої батьківщини, нашої синевокої Білорусі. І нехай Найсвятейшая Панна Марія ахіне вас плащем від дождю не тільки гэтага, але і інших проливних дождей нашого життя і заховає нас у чистості серця і радості духа. Вітаємо і запрошаємо. Смысл? Я вот тоже бы не знаю. А микрофон все уже?
Не успеешь ли ты?
Да? Ага, да, да. Ну бутьки ж наши все. Ну, але добре, що добрали. А ви ще другого приїжджаєте? Як мені приїхати? А ж приїжджаєте на фест? У нас ж другого ж фест, правда? Я роблю завтра. А, ну, Я ще бабушка Ну. робить, но сторожа, знаете, трохи не остаюсь. Да. Ковид это много дня у нас, Да, людей, так я правда, веду, да. здоровья. И наш тоже все добрый, но он хвореет часто. Будем сустракать. Будем сустракать пилигримов. Що, есть? Да, добре. Хвала Христу. Самая классная у нас пилигримка, семейная. Столько детей з вами ідзе. І хоч, може, невялікі, самы невялікі у вас адмежак шляху, бо па нашай парафіі, па Буслаўскай зрэшты ідзеце. Але па нашай парафіі цалкам. Але тут, напэўна, важна не тое, колькі кіламетраў прайшлі, бо дзецям, напэўна, горш ісці, чым дарослым. Важна заўсёды, што мы хочам крочыць. Можа, розны гэта ёсць шлях для кожнага, для дзіцяці, для дарослага, для бацькоў, для бабуль, дзядуль. Але тым не менш, гэта заўсёды шлях, які вядзе нас да нейкай мэты. І мэтай вашага вандравання з'яўляецца прыйсці сюды, перад алтар, дзе нас чакае Езус, дзе чакае яго маці, каб занесці да Бога свае просьбы, падзякі, усё тое, што ёсць у нашых сэрцах. І, як я кажу усім пілігрымам, самае важнае у гэтай пілігрымцы з'яўляецца той шлях, які вас цяпер чакае. Адсюль, ад ганка да алтара, які пройдзеце ў цішы, і ваша сэрца будзе перамяняцца, будуць розныя пачуцці таксама, будзе рознае ў гэтым сэрцы. І важна, каб мы гэты момант перажылі як мага лепш, каб гэты момант перажылі у еднасці з Богам і з яго найсцейшай маці. Запрашаю ў святыню.
прочитав, поглядів на людей, сказав «Тебе просим», поклонився. Просто прям поклонился. Да, прямо. Поклонился, поклонись. И идешь вот в сторону... На-на-на. Тебе просим. Вышел, тебе просим, и пошел туда. Сюда же. Тебе просим, посмотрел на людей, поклонился и пошел в сторону. И вообще. Дайте один спелник, пожалуйста. Ой, ну Будем с одного? Не очень удобно. Ну, хорошо. Надо было своим 72 взять. страницы. Ладно, будем тулиться друг до друга. Я для этого сам тренировался. Я думаю, нам надо начало всем Я помолиться. закрываюсь, у меня старый. Да? Я могу вам дать министранта, но Всем помолиться. Чтобы Бог благословил. Смотри, нормально у меня это ровненько. Анжелика, разве это важно? Конечно. Все должно быть красиво. Ровно. Геннадий, давайте. Геннадий, объясни. Уже включено? Включен уже микрофон? Так вот, поэтому нет. Громко не разговаривай. Девочки, косынки. Ну все громко уже. Лучше всем равно. Знаю, нет.
Станьте, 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 станьте. Хвала Христу! Вітаємо в нашому санктуарі, в нашому костьолі. Самого важного пілігрима в гэтым годзе, арцыбіскупа Клаўдзіо. Ён шмат разоў тут ужо быў буслы, як і ўсе мы. І як і ўсе мы, ён таксама сюды прыязджае не толькі дзеля таго, каб радавацца супольна, але дзеля таго, каб таксама свае просьбы, малітвы, падзякі занесці перад Божы алтар. Таму, як і ўсіх пілігрымаў, запрашаем вас у святыню нашу, каб там быць з Маці Божай. Дай крапяну, еще заходите, заходите, заходите. Все, все. Так, у нас з першого. Сегодня писали с утра историю. Да. Эля. Мы так само. Пойдет. Отворачиваться вот так. Ну, брат. Это какая-то другая песня. Мы вторую часть, да? Да. Вы меня если что толкать. Потому что я забыла. Лиза. Так обычно происходит. Потому что я очень люблю забывать. Ладно, что такое? Есть, есть. Какая? Все, все. Наши наизусть. А, у тебя сфотка. Интересно. Раз. Все. Раз. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, пан Його ім'я, алелюя. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, пан Його ім'я, алелюя. Буду співать у гонор мого пана, Бо ён переможця, алелюя. кину мора, вершников и коней, Пан моя моць і песня моя. співаймо для Бога, судовна Його перемога, пан Його ім'я, алелюя. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, пан Його ім'я, алелюя. Бог увенет, отважний моє ім'я пан, Потопив ён войски Червоним морем.
Янка, давай дальше, да, еще там проходим. На морской кинуты. Собрались все годы. Глубокие холоднели уморы. Для Бога, судовна Його перемога, вам Його ім'я, алелюя. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, вам Його ім'я, алелюя. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, вам Його ім'я, алелюя. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, вам Його ім'я, алелюя. Буду співати у гонор моєго Пана, воєн переможця, алелюя. Кину ворог, вішників і коней, Пан моя моць і пісня моя. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, вам Його ім'я, алелюя. Співаймо для Бога, судовна Його перемога, вам Його ім'я, алелюя.
чуть теплый. Но мне не Дайте посмотреть упор. Надо громче петь. Надо громче петь. Хорошо. И я все правильно, понятно? Ну все, мочи, олени. Готовы? Мария узнает. Святый напомню.
наша маті заступниця, ти скарбниця чудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця, малю огнем віри у серцях любов розпали. Марія Гуславська, ти наша маті заступниця, ти скарбниця чудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця, малю огнем віри у серцях любов розпали. Мария лунає над білою землею, та в серці людей окулив супокой, та душі для Бога розкрили ями, і щирую віру в руках поясли. Марія Буцлавська, ти наша маті заступниця, ти скарбниця чудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця, малю огнем віри у серцях любов розпали. Марія Буцлавська, ти наша маті заступниця, ти скарбниця чудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця, малю огнем віри у серцях любов розпали. Марія лунає над білою землею, та в серці людей окулив супокой, та душі для Бога розкрили ями, і щирую віру в руках понесли. Марія Буцлавська, ти наша маті заступниця, ти скарбниця чудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця, малю огнем віри у серцях любов розпали. Марія Буцлавська, ти наша маті заступниця, ти скарбниця чудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця, малю огнем віри у серцях любов розпали. Марія Буцлавська, ти наша маті заступниця, ти скарбниця чудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця, малю огнем віри у серцях любов розпали. Марія Буцлавська, ти наша маті заступниця, ти скарбниця чудов
заступниця, ти скарбниця цудов на нашій пригожій землі. Собрала дітей Білорусі Христова обраниця. Молю огнем віри у серцях любов розпали. Молю огнем віри у серцях любов розпали. Молю огнем віри у серцях любов розпали. Вітай, повная ласки. Ты народила того, хто створив тебе і застаешься панною. І сёння, Божая Маці, ты сустракаеш сваіх дзяцей, якія збіраюцца каля твайго трону тут на нашай беларускай зямлі, каб парадавацца і праславіць Бога, дзякуючы Яму за цудоўны юбілей, 25-годдзе каранацыі твайго цудоўнага абраза. І, канешне ж, у першую чаргу вельмі сардэчна вітаю вас, дарагія пілігрымы, якія з усіх куткоў нашай краіны пешу, на раварах, асабліва, канешне, пешу, з Барановичаў і з Гродзеншчыны, з Віцебшчыны і Магілёўшчыны ішлі, каб ушанаваць нашу найлепшую маці. Вітаю вас каля яе трону. І дазвольце адразу ж прывітаць вельмі важнага госця, пра прысутнасць якога ўжо добра з вамі ведаем, якім з'яўляецца старшыня дыкастэрыі да справаў усходніх цэркваў пры апостальскай сталіцы. А сёння папскага легата на гэтай урачыстасці. А ў дадатак да ўсяго яшчэ, які паспеў стаць і пілігрымам у Буцлаў. Добра нам вядомы арцыбіскуп Клаўдзіо Гуджэроці. Яго вельмі сардэчна вітаю. Ваша экселенцыя, калі ласка, запрашаю вас на некалькі слоў. Экселленции, дорогие экшонцы, но мне кажется, я могу что-то говорить на русском. Но вы, католики, известные, потому что вы говорите на белорусском. А тогда мне кажется, что лучше, если говорю на итальянском, и отец будет переводить на белорусском. Carissimi, il Papa mi ha fatto un regalo bellissimo. Дороженькие, папа мне зробив вельми цудовний подарунок. Mi ha mandato qui ancora una volta dopo che sono stato con voi 4 anni nel passato. Ён скераваў мяне зноў сюды да вас, дзе я раней ужо правёў 4 гады ў мінулым. E mi ha detto che devo rappresentare lui come se il Papa fosse presente qui in mezzo a voi. І сказаў мне, што я павінен яго прадстаўляць тут, сярод вас, так, як быццам бы ён сам сярод вас знаходзіцца. Io devo guardarvi negli occhi. Я хочу зазірнуць вам у вочы. Guardare come pregate. Паглядзець, як вы моліцеся. E poi tornare a raccontare al Papa. І потым вярнуцца і распавесці пра гэта папу. Perché lui sta là col piede, sta facendo così, perché mi aspetta, vuole sapere. І ён мяне чакае, бо хоча ведаць, якім чынам тут усё адбываецца. E quindi devo stare molto attento a tutti i momenti che vivremo insieme. І таму я буду вельмі уважлівы да ўсяго таго, што мы разам з вами будзем перажываць. E voi sapete perché interessa al Papa così tanto sapere di voi? А ведаеце, чаму папу так цікава ведаць пра вас? Perché siete un popolo bellissimo. Таму што вы вельмі прыгожы народ.
e perché il Papa vi vuole tanto tanto bene. І тому, що папа вас вельми моцно любить. Conosce la storia del vostro popolo, tutte le vostre vicende, tutte le vostre fatiche e vuole dirvi sono con voi. Ён добра ведае вашу гісторыю, ведае, што вам даводзілася перажываць усе цяжары, якія вы зносілі, і хоча сказаць вам, што ён з вамі. E poi vuole che io mi metta in ginocchio insieme con voi davanti alla nostra Madonna di Buclav. І ён хоча, каб я разам з вамі укленчыў перад нашай Маці Божай Буцлаўскай. Perché qui avete un tesoro. Тому што тут ви маєте скарб, che tutto il mondo conosce, які вядомы ва ўсім свеце, che tutto il mondo ama, які любяць ва ўсім свеце, che vorrebbe vedere come vediamo noi con i nostri occhi, ma non può. І ён хацеў бы таксама бачыць яго сваімі вачамі, так як бачым яе мы, але не можа. E ci sono anche tanti che mi hanno scritto dicendo prega la Madonna per me. І многія мне пісалі, каб я памаліўся перад Маці Божай за гэтых людзей. Perché non possono essere presenti oggi. Таму што яны не могуць тут быць сёння. Allora facciamo un grande applauso a tutti quelli che aspettano da voi di esprimere anche la preghiera che loro fanno da lontano. І цяпер давайте з вами воплескамі прывітаем усіх тых, якія разам, але здалёк, не могучы быць тут, моляцца разам з намі. Mi ha accompagnato qui il nostro nunzio apostolico, Sua Eccellenza Monsignor Ante Josic. Мяне сюды суправаджаў апостальскі нунцый монсеньор Анте Йозич. Abbiamo parlato al telefono per tante ore che sono convinto abbiamo consumato il telefono. Мы столькі гадзін з ім размаўлялі па тэлефоне, што, напэўна, нават і тэлефоны ўжо выдахліся. E sapete perché abbiamo parlato tanto? І ведаеце, чаму мы так шмат з ім размаўлялі? Per fare in modo che tutta questa bellissima festa possa riuscire nel modo più bello e per farvi felici. А для таго гэта было, каб як намага лепш арганізаваць, падрыхтаваць гэтае свята і каб усе яго перажылі шчасліва. Vi ringrazio per la bellissima testimonianza che avete fatto col vostro pellegrinaggio. Дзякуй вам вялікі за тое прыгожае сведчанне, якое вы даеце вашым пілігрымаванням. Sapete cos'è il pellegrinaggio? Ведаеце, што такое пілігрымаванне, пілігрымка? Молодцы. Il pellegrinaggio è la nostra vita. Пілігрымка гэта наше жыццё. Comincia quando nasciamo e finisce quando moriamo. Яна распачынаецца, калі мы нараджаемся, і завяршаецца ў момант смерці. Ogni tanto cadiamo, ma ci alziamo. Часам мы падаем, але падымаемся. E alla fine della strada sapete chi ci aspetta? А ў канцы гэтай дарогі ведаеце, хто нас чакае? La Madonna di Buclav con le braccia aperte. Маці Божая Буцлаўская з распасцёртымі абдымкамі. E asciugherà le lacrime di ciascuno di voi. Яна вытра слёзы кожнага з вас. E accenderà i vostri sorrisi. І запаліць на вашых тварах усмешкі. E vi dirà benvenuti nella casa del Padre. І скажа вам, шчыра вітаю у доме Айца. Voi venite da una terra benedetta. Вы прыходзіце з благаслаўлёнай зямлі. Entrate nella terra benedetta del paradiso. Увайдзіце на благаслаўлёную зямлю валадарства нябеснага, раю. E siccome io sono vecchio,
И покольки я уже не молоды, vi aspetterò insieme con la Madonna я буду чекать вас разом с Матерью Божией. e vi saluterò in Bielorusso, in paradiso, insieme con la Madonna. И привитаю вас по-белоруску у раи разом с Матерью Божией. Adesso è il momento della fede. Теперь настал момент веры. Adesso è il momento in cui si entra dentro e si fa parlare il cuore. Гэта той момент, калі трэба увайсці ў сярэдзіну, момент, калі трэба, каб промовляла сэрца. Adesso è il momento nel quale il Signore ci dona il suo corpo e il suo sangue. Цяпер момент, калі Пан наш дае нам сваё цело і сваю кроў. Potete immaginare una cosa così grande. Можете уявіць сабе штосьці такое вялікае. Gesù qui con voi. Jesús тут, разом з вами. È una cosa che se ci pensiamo ci fa cadere. Ci fa cadere per terra dall'emozione. Калі мы толькі уявім сабе гэта, то ад хвалявання проста павалімся на зямлю. E quindi adesso il mio tempo è finito e comincia il tempo di Dio. І цяпер мой час заканчваецца і пачынаецца час Бога. Il vostro presidente della conferenza episcopale bielorussa, старшыня вашай канферэнцыі біскупаў, беларускіх каталіцкіх біскупаў, presiederà con tutti i suoi confratelli questa solenne liturgia. Узначаліць, правядзе разам са сваімі сабратамі гэтую цэлебрацыю літургічную. E vi impartirà la benedizione di questa Chiesa benedetta che vive in questa terra e che siete voi. І удзеліць вам благаслаўленне, вам касцёлу, які жыве на гэтай зямлі, якім з'яўляецеся вы. Voi siete la Chiesa. Вы з'яўляецеся касцёлам. Voi siete il corpo di Cristo. Вы з'яўляецеся целам Христа. Ognuno un pezzetto del corpo di Cristo. Кожны з вас гэта частинка Христовага цела. E come dice Sant'Agostino, tra poco riceverete quello che siete. І як кажа святы Аўгустын, вельмі хутка, неўзабаве атрымаеце тое, чым вы з'яўляецеся. Pregate anche per il Papa, Памаліцеся таксама за папу, che non è giovanissimo, які ўжо не вельмі малады, ma che si sente molto giovane. але які адчувае сябе вельмі маладым. E dobbiamo tenerlo fermo qualche volta, perché altrimenti si muove troppo. І мы павінны яго трошачкі прытрымліваць, бо часам ён аж занадта хутка кудысьці ляціць. E non vuole mai riposare come voi che siete arrivati stanchi a questa meta. І ён, таксама як вы, не жадае адпачываць, падобна да вас, якія прыйшлі сюды. Ci vediamo domani alla messa delle 11. Убачымся з вами заўтра на імшы аб 11 гадзіне. Buona serata, buona notte di preghiera e vi affido alle braccia amorose della vostra mamma celeste. Добрага вечара, добрай начы малітвы і даручаю вас у рукі нашай нябеснай матулі. Слава Христу! Дякуем, экселленции, за это слово прывітання. А дазвольце, што ад свайго імя таксама прывітаю сардэчна і апостальскага нуца, якога ўжо віталі яшчэ раз, арцыбіскупа Антыёзіча, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, арцыбіскупа Юзефа Станеўскага. Таксама сардэчна вітаю і біскупаў, якія разам канцэлебруюць гэтую святую імшу, біскупа Казіміра Велікасельца, біскупа Александра Яшэўскага, Юрія Касабуцкага, таксама апостальскага адміністратара для грэка-каталікоў Беларусі архімандрыта Сергея Гаіка. Вітаю ўсіх святароў, братоў і сясцёр законных. І яшчэ раз вельмі сардэчна вас, дарагія пілігрымы. Тое, што вы здзейснілі, гэта гераізм, духоўны гераізм.
І спадзяюся, што гэты шлях, гэтая пілігрымка, тыя выпрабаванні, спёка, дождж, можа не так шмат было падчас дарогі, але напэўна былі мазалі. Усё гэта уваходзіць у той Божы скарб, скарб, які збіраем у небе, але які прычыніцца, напэўна, і да супакою на нашай зямлі, якога сёння так моцна патрабуем. Не толькі наша краіна, але і ўвесь свет. Таму гэтыя ахвяры, гэтыя вырачэнні, напэўна, не былі дарэмныя, і ўсіх іх складаем сёння вось тут, на гэтым алтары пры Божай Маці. Няхай Езус прыме гэта і пераменіць у сваё цела. Таму гэтую Еўхарыстыю складаю у вашай інтэнцыі, у інтэнцыі пілігрымаў, у усіх тых справах, якія вы неслі гэтат непросты, нелёгкі шлях сюды да трону нашай нябеснай Маці. І распачнем з вамі гэтую літургію у імя Айца і Сына і Духа Святога. Супакой з вамі. Перапросім Бога за нашыя грахі, слабасці, занядбанні, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Христос
Помолимся. Боже добрый, что Ты узвеличил Наисвятейшую Панну Марию у Буцлавской святыни, и праз ее заступництво спосылаешь нам незлеченные ласки, ученика под ее матчиной обороной, наш народ мужно заховывал веру, умацовывался у надеи и завсёды жив у любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Сафонії. Радуйся, дочка Сіона, трыумфуй, Ізраїль, весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Єрусалема. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, кароль Ізраіля, пасярод цябе. Ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Єрусалему: не бойся, і Сіёну, няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй. Будзе цешыцца табой у весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму. Гэта Слова Божае. Погляди, дочка, послухай и схили свое ухо. Погляди, дочка, послухай и схили свое Погляди, дочка, послухай и схили свое ухо. Забудь народ свой и дом твоего отца. Король прагнет твоей пригожости, бо он твой пан, поклонися ему. Погляди, дочка, послухай и схили свое ухо. Полная славы выходит дочка короля. Оденье вышито золотом, у вышитым оденье ведут яе до короля. За ёю дзяўчаты, сяброўкі яе, уваходзяць да яго. Погляди, дочка, послухай и схили свое ухо. Ведут их з радостью и у захоплении. Уваходят яны у королевский палац. Замест отцов твоих будут твои сыны. Ты установишь их владарами по всей земли. Погляди, дочка, послухай
Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, любовь не криводушная, майте ненависть до зла, горнитесь до добра, любите один одного братнею любовью, опередживайте один одного у ветливости, у рупливости не слабните. Духом полымнейте, служите Пану. Тешьтеся надеей, в утиску будьте терпливые, у молитве трывалые, у потребах святых бярыце удел, дбайте про гостинность. Благословляйте тых, кто переследуя вас, благословляйте, а не проклинайте. Радуйтесь с тыми, кто радуется, плачьте с тыми, кто плаче. Будьте одномысные поміж собою. Не мудруйте празмерно, але наследуйте покорных. Гэта Слово Божие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты меж женщинами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Яна. У той час у Кані Галілейскай было вяселле, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Езус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Жанчына, ці гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце маршалку». І панеслі. І калі ж маршалак пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Привилей пилигрима
можа сесці там, дзе стаіць. Ну, не магу пажадаць мягка прысесці, ну, але ўжо як ёсць, паспрабую задоўга вас не замучыць. Ваши эксцэлленцыі, шаноўныя князы біскупы, шаноўныя апостольскія адміністратары, архімандрыт Сергей Гаек, паважаныя святары, браты, сёстры манаскіх супольнасцяў, браты і сёстры ў Христе, дарагія пілігрымы. На пачатку дазвольце яшчэ раз павіншаваць вас з гэтай прыгожай падзеяй, святам нашай нябеснай маці, юбілеем 25-годдзя каранацыі яе буцлаўскага абраза, здзейсненая ў свой час кардыналам Казімірам Свёнткам 2 ліпеня далёкага 1998 года. Частка з вас, що, певно, не нарадзілася тады. Гэтая падзея сталася прызнаннем і ушанаваннем трывалага і шматвяковага культу беззаганнай Маці Божай на беларускай зямлі. Знакам дзейснасці яе заступніцтва таксама, як у гісторыі і у нашыя дні. У гэтым маляўнічым закуточку нашай сінявокай бацькаўшчыны, куды векамі людзі прыходзілі, каб прасіць у сваёй нябеснай матулі падтрымкі і дапамогі, каб каля яе трона умацоўваць сваю веру ва ўсемагутнага Бога. І сёння Марыя прымае тут нас, чарговае пакаленне сваіх дзяцей, якія прыходзім так, як нашыя продкі, шукаць тут сіл і мудрасці, шукаць Божага святла. Наша суайчынніца, паэтэса і пісьменніца Данута Бичель у сваім вершы «Аве Марія» так прыгожа пра гэта сказала: «За табою прыходзім з нікчэмнай смерці, па птушыных слядах у абжытыя месцы, па лабірынтах знявагі і зла, да святога святла, да святла». Перадусім, канешне ж, прыносім ёй, нашай найлепшай маці, а праз яе і усемагутнаму Богу, нашую ўдзячнасць. Шчырую ўдзячнасць за безліч дароў і ласк, якія так шчодра атрымліваем ад Бога. У наш век камп'ютарызацыі, напэўна, не існуе ўсё ж такі такой камп'ютарнай праграмы, што была б здольная ўсё гэтае падлічыць. Але толькі ці ёсць у гэтым патрэба? Сам Нябесны Айцец не падлічвае тых дароў, якія дае сваім дзецям. Больш таго, тое, што прагне нам даць, не можа змясціцца ані ў адным падоле пасудзіне пуніці засека. Калі толькі, падобна Божай маці, спрабуем шукаць і згаджацца з Божай воляй. Прыкладам таму служыць і галілейская Кана, пра якую сёння з вамі чуем у Евангеліі. Тыя 6 пасудзін, якія слугі напоўнілі вадой, лічылі паводле меркавання гісторыкаў каля 720 літраў вады, што змянілася ў віно. Можам сабе ўявіць, на тую невялічкую вёску, якую сабой уяўляла тады Кана галілейская, гэта быў ні многа ні мала вінны бум. Але Езус Христус не толькі з віном так чыніў. Ведаем, што кожны раз, калі размнажаў хлеб сярод тысячаў людзей, заўсёды заставаліся недаедзеныя кавалкі. То 7, то 12 кашоў. Бог заўсёды дае вельмі шчодра. І таму апосталам Езус абяцае, што кожны, хто адважыцца пакінуць усё дзеля яго імя, будзе мець у 100 разоў больш. У гэтым свеце галоўнае ўдзел у жыцці вечным. Аднак найбольшым дарам, які Езус хоча, каб мы прынялі, і на чым так залежыць нашай нябеснай матулі, з'яўляецца Ён сам, наш збаўца. Ствараючы чалавека, Бог стварыў нас сваёй святыняй. І гэта тое месца, дзе Ён хоча перадусім прыбываць. Таму ў старым запавеце мы не раз сустракаем вобраз святыні, напоўненай хвалою Пана. Бог прагне напоўніць нас сваёю хвалою. Так
як напоўніў Марыю і што сцвердзіў анёл Гаўрыіл, звяртаючыся да яе: «Вітай, поўная ласкі, поўная хвалы Божай». Гэта тое, пра што кажа нам сёння і прарок Сафонія: «Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць, будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй, будзе цешыцца табою у весялосці, як у святочны дзень». І вось цікавая рэч. На габрэйскай мове слова «хвала» перакладаецца «кавод», можа азначаць таксама штосьці цяжкое, вага. А ў сучасным іўрыце гэтае слово выкарыстоўваецца таксама яшчэ як і ягамосць, ваша чэсць, словам, з якім звяртаюцца да суддзяў або нейкай высокапастаўленай асобы, прэзідэнта, прэм'ер-міністра. І адсюль важны гэта той, хто мае вагу, хто карыстаецца аўтарытэтам. І вось адсюль пытанне: якую вагу для мяне мае Бог? Ці ён важны для кожнага з нас? Не толькі зараз, падчас пілігрымкі, падчас гэтай урачыстасці, калі мы ўсе збіраемся разам, у асяроддзі аднадумцаў, аднаверцаў, сярод братоў і сясцёр, але увогуле па жыцці. Ці перад Богам, які ёсць маім айцом, не маю схаванага закутка, куды Божай хвалы не дапускаю, куток, які хаваю перад ім. Варта сёння тут, калі знаходзімся ў гэтым цудоўным святым месцы перад абліччам нашай небеснай матулі, задаць сабе гэтае пытанне: наколькі я адкрыты і прагну напоўніць сваё жыццё гэтай хвалою Бога? Божая Маці, як чуем сёння ў Евангелі, кажа слугам: зрабіце ўсё, што вам скажа Езус. Сам Езус, як ведаем пазней, будзе заахвочваць да таго, каб мы заўсёды захоўвалі і выконвалі ягонае слова. Нават калі гэтае слова выходзіць з вуснаў фарысеяў. Памятаем, як казаў: усё, што вам скажуць, рабіце і захоўвайце. Хоць, вядома, калі жыццё бывае рознае, не наслядуйце іх учынкаў, але захоўвайце тое, што вам кажуць. З Евангеллем, з Божым Словам не можам абыходзіцца так, як супермаркетам. Выбіраць толькі тое, што мне падабаецца, а тое, што не, пакідаць іншае. Кожнае слово добрай весткі прызначана для нас. І чым больш паважна да гэтага падыходзім, тым мацней праз нас, як праз вітраж прабіваецца Божае святло. Так, чалавек – гэта вітраж. Напэўна, бачылі з вамі неаднойчы тыя вітражы ў касцёлах, выявы з выявамі святых. І вось гэтыя вітражы, часам вельмі цудоўныя, вельмі прыгожыя, яны працуюць тады, калі яны падсветленыя. І праз іх праходзіць святло. Але вітраж забруджаны, вітраж уначы, ён ужо губляе сваю прыгажосць. Таксама ёсць з чалавекам. Найбольш поўна мы раскрываем сваю прыгажосць, сваю веліч, калі праз нас праходзіць Божае святло. Так, як мы гэта маем у найсвяцейшай Панне Марыі. Той, зноў жа ж паўторым, прыгадаем, якая была поўная ласкі, праз якую без перашкодаў праходзіла гэтае Божае святло, святло Божай ласкі, Божай хвалы. А гэта магчыма у якім выпадку? Толькі тады, калі разумеем, што Бог з'яўляецца любоўю. І да веры падыходзім не як да зводу загадаў і забаронаў. На жаль, так часта ёсць. Але як да магчымасці сустрэчы з кімсьці, каму на нас вельмі моцна залежыць. І вось тут ёсць тая праблема, што вера для нас гэта той цяжар, той кавод, які ўспрымаецца менавіта як адносіны з Богом, да, гэта для нас цяжар. Але не тое, што менавіта жыццё без Бога.
жыццё здаля ад яго, закрытае на ягоную ласку і святло, менавіта тады жыццё становіцца цяжарам. Менавіта тады жыццё ёсць па-сапраўднаму ператвараецца неаднойчы у фільм жахаў. У Меджугор'і, чулі, напэўна, пра такі горад у Босніі, дзе яшчэ па сённяшні дзень з пачатку 80-х год мінулага стагоддзя адбываецца прыватнае аб'яўленне аж 6 візіянерам, аб'яўленне Маці Божай, жыве сям'я Патрыка і Нэнсі Лата. Не буду ўсяго распавядаць, можа пры жаданні сабе зазірнуць у інтэрнэт, прачытаць пра іх сведчанне больш падрабязна, калісьці мне пашчасціла проста іх сустрэць. І вось караценькая іх гісторыя. Патрык сам канадзец, ягоная жонка харватка, абодва ахрышчаны ў каталіцкім касцеле. І як гэта часта бывае, Патрык, акрамя хросту, не меў аніякіх адносінаў з касцёлам. Будучы яшчэ школьнікам, ён навучыўся вельмі хутка і паспяхова зарабляць грошы, прадаючы машыны. І, як сам распавядае, паняцце Бога, гэтыя ж грошы яму вельмі хутка і замянілі. У такім духу нават выхоўваў дзяцей. Бог паказваў даляра, кажа, вось твой Бог, якога можаш мець толькі сколькі табе патрэбна. Бізнес ішоў угару, ён хутка стаў дылерам некалькі японскіх, еўрапейскіх аўтамабільных кампаній, а разам з тым усё больш занядбанай станавілася ягоная душа. Да 40 год ён паспеў двойчы ажаніцца, а таксама паспяхова двойчы разысціся. Падобная сітуацыя была і ў яго дзяцей. Разводы, алкаголь, наркотыкі. І гэтак у яго сям'і працягвалася да таго моманту, пакуль не сустрэў чарговую дзяўчыну, на 20 год за сябе маладзейшую, але якая, на шчасце, аказалася веруючым чалавекам. Гэта была Нэнсі. Штуршком жа да яго навяртання стаў момант, калі ось гэта ўжо яго трэцяя жонка папрасіла ў пэўным моманце прачытаць хоць адно з пасланняў з меджугорскіх аб'яўленняў. На той момант для яго, вядома, гэта было цемрашальствам, але паколькі вельмі моцна любіў гэтую сваю жонку, то выбраў самае кароткае з гэтых пасланняў і ў ім натрапіў на такія словы Марыі. Я заклікаю вас да навяртання апошні раз. І далей, як распавядае Патрык, гэтыя словы яго скаланулі. Ён раптам адчуў у сэрцы, што гэта праўда. Ён усвядоміў, што, будучы католікам, ён 30 год не быў у касцеле, увесь час жывучы ў смяротным граху. І з гэтым трэба было штосьці рабіць. Чытаючы далей пасланні, знайшоў 5 пунктаў, 5 заклікаў, якія Багародзіца яшчэ раз, але ўжо тэрмінова кіруе свету як сродак выратавання праз вяртанне да яе сына. Як ведаем, гэтыя пасланні з Меджугор'я часткова зацверджаныя на сёння касцёлам. Яны не нясуць ніякай новай інфармацыі, але асаблівасцю іх ёсць тое, што заклікаюць да тэрміновага, хуткага навяртання. Па словах Багародзіцы, з'яўляюцца яе апошнім ужо папярэджаннем свету. І прыгадаем тут сабе пункты, якія для Марыі ёсць вельмі важна, каб мы выконвалі, і якія сталі сродкам радыкальнай змены жыцця Патрыка і Нэнсі. І першы з іх, нічога новага, нам вядомы, гэта малітва. Шчырая, засяроджаная малітва – гэта сродак як праслаўлення Бога, выратавання душы, так і абарона перад моцай злога духа. Асаблівае месца, як заўсёды, Божая Маці адводзіць ружанцовай малітве. Той, якая мае асаблівую моц, якая, як ведамі ў гісторыі, ратавала веру на нашай зямлі і ратуе яе па сённяшні дзень. Другі пункт – гэта пост. У старым запавеце пост быў заўсёды сродкам выратавання ў цяжкія часы, у часы спакусаў і выпрабаванняў. Сам Езус часта пасціў і, як сам казаў, некаторыя злыя духі не могуць быць выгнаныя нічым, як толькі малітвай і постам.
Таму пост гэта дзейсны сродак супраць злога духа. І як у Фатіме, так і ў Меджугор'і Багародзіца заахвочвае нас да сціслага посту ў сераду і пятніцу на хлебе, нават і вадзе. Ну і старонак старога запавету прыгадаем сабе тую ж самую Нініву, якая была выратаваная дзякуючы менавіта гэтай практыцы. Трэці пункт – гэта чытанне Святога Пісання, штодзённае. Маці Божая заахвочвае, каб Біблія ў доме знаходзілася на бачным месцы, каб яе лёгка можна было знайсці, і каб чытаць яе і чытаючы, адначасова маліцца словамі Святога Пісання. Чацвёрты пункт – гэта споведь. Божая Маці заахвочвае, каб споведь не адбывалася з прызвычаення, але каб давала новы штуршок да веры і перамены жыцця. Споведь павінна быць пачаткам жыцця новага чалавека. І нарэшце Эўхарыстыя. Маці Божая заахвочвае да як мага большай павагі да святой імшы. Прагне, каб мы адчулі ўсю прыгажосць літургіі, якая з'яўляецца самым важным і самым святым момантам нашага жыцця. Да яе трэба быць падрыхтаваным і чыстым, каб мець магчымасць прыняць Езуса з як мага большай павагай да свайго сэрца. І як бачым, тут не маем нічога новага. Акрамя таго, што гэтыя заклікі становяцца штораз то больш актуальныя, мы бачым, што сёння адбываецца навокал. Калі напружанасць у свеце не спадае, нават калі ўжо ў нас войскі пачынаюць прыводзіцца ў баявую гатоўнасць, то ці патрабуем яшчэ нейкіх папярэджанняў? Так, чалавек, як народ і краіна трываюць толькі тады, калі трымаюцца духоўных каштоўнасцей. Маем прыклад таму нашых продкаў на нашай зямлі, на якой заўсёды людзі жылі ў згодзе розных веравызнанняў, розных вераіспавяданняў. І маем працягнуць гэтую традыцыю, але толькі тады зможам вытрываць у ёй, калі будзем моцныя ў нашай веры, калі будзем сапраўднымі хрысціянамі. Гэтага для нас жадае Найсвяцейшая Панна Марія. І таму няхай юбілей 25-годдзя каранацыі яе абраза тут у Буцлаве стане для нас чарговым матывам, чарговым штуршком да адновы, сапраўднай адновы нашага хрысціянскага жыцця. Да жыцця на карысць касцёла, на карысць грамадства, а перадусім на найбольшую хвалу Божую. Амень. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру у Духа Святого, Пана і Жыватворцу,
які з Отця і Сина походять, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, які промовляв праз пророків. Віру у один святий католицький і апостольський костел, визнаю одиний хрест для відпущення гріхів і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Праз заступництво Наисвятейшей Панны Марии, Мати Божией Буцлавской, узнесем до нашего Небесного Отца супольные молитвы у наших з вами інтенціях Костела і усього свету. Молімся за каталіцький костёл, каб, незважаючи на перашкоды, нёс людям Євангелие і сведчыў пра бязмежную любоў Бога да кожнага чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Let us pray for our Holy Father Francis. Lord Jesus, shelter our Holy Father the Pope under the protection of your Sacred Heart. Be his light, his strength, and his consolation. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Господи, приди к нам на помощь, поддерживая в нас пламя надежды, чтобы с терпением и настойчивостью мы выбирали диалог и примирение. Пусть, наконец, восторжествует мир, и пусть слова разделения, ненависть и война будут изгнаны из сердца каждого мужчины и женщины. Господи, избавь нас от жестокости наших языков и наших рук. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Prośmy Boga, który dał koronę chwały Maryi, aby zmarli razem ze wszystkimi świętymi radowali się w niebie, wsparci orędownictwem tej, która modli się za nami w godzinie naszej śmierci. Ciebie prosim. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за усіх пілігримаў, каб удзел у пілігрымцы прынёс багаты духоўны плён у іх жыцці. Няхай сведчанне іх веры стане крыніцай новай евангелізацыі нашага народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся, каб мы самі, пакліканыя Христом у вінаграднік касцёла, шчыра выконвалі свае прафесійныя, сямейныя і сацыяльныя абавязкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва нашай Небеснай Маці просім аб так патрэбным супакоі. Супакою ў нашых сэрцах, супакою ў нашай краіне, супакою ў свеце, просім аб спыненні вайны на Ўкраіне. Просім, каб людзі, існуючыя непаразуменні і праблемы вучыліся вырашаць мірным шляхам, без ужывання зброі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, праз заступніцтва беззаганнай Марыі, умелі сваім жыццём удзельнічаць у Тваім спрадвечным плане збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Завжди, вам на храну.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Рими просим Тебя, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит, ка про заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Он с вами. і з Духом Твоїм. Угору серце, Узносим до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Бога это и справедливо. Правды годно это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы прославляли Тебе, Боже, за суды, якие учинил Ты у своих святых, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, складаем подяку за Твою добрыню и величаем Тебе словами гимна. Великие справы Ты учинил на усей земли, и свою милосердность распростер на все поколения. Ты глянул на покору своей слуги, и праз яе послал людям Збавцу Иисуса Христа, Твоего Сына и наша Пана. Раз Его Твою величь прославляют хоры анёлов, якие завсёды радуются перед Твоим обличием. Просим, кабы наши голосы долучились до их, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях. Благословленный, кто приходит у имя Пана. Благословленный, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, криница усялякай святости. Тому просим Тебе, освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кривёю нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў себе на муки, узяў хлеб, и подяку Тебе складаючи ламаў,
і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, прысутнымі тут біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Раз Христа с Христом и в Христе, Тобі, Божа Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усіх веки вечная. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владыцтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого,
дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольными от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой и пахана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, дай нам супокой. Вось баранык Божий вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, а Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Рыхтуемся да прыняцця святой камуніі. Служба парадку робіць праходы. Хай гэтыя праходы застануцца да канца камуніі. Калі ласка, таксама злажыце рукі на грудзі, каб святар бачыў, што вы гатовыя прыняць цела Хрыста.
помолимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Матери и Володарцы, мы приняли Найсвятейший сакрамент. Покорно Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостины у небе, раз Христа Пана нашего. Аминь. Зараз парадак наступны. Пасля благаслаўлення будзе прывітанне пілігрымак, потым працэсія накіруецца ў закрыстыю, пасля будзе ўзнагароджанне пераможцаў конкурсу ў гонар юбілея каранацыі Маці Божай, у 23:30 начная працэсія са свечкамі, а поўначы святая імша. Заўтра галоўная святая імша ў 11, пасля яе эўхарыстычная працэсія. І таким чином літургіяй з удзелам пілігрымаў мы распачалі святкаванне юбілею 25-годдзя каранацыі абраза Маці Божай у Будславе. Яшчэ неаднойчы падчас урачыстасці, напэўна, напрыканцы будуць гучаць словы падзякі, але ўжо зараз хацелася б яшчэ раз выказаць шчырую удзячнасць, перадусім усім тым, хто браў удзел у гэтай літургіі, усім біскупам, біскупу Александру, Юрію, біскупу Казіміру, архімандрыту Сергію, усім прысутным тут святарам, асаблівым чынам тым, хто ішоў у пілігрымках, падтрымліваў вернікаў, сёстрам законным. Ну і, канешне ж, вам, дарагія пілігрымы, яшчэ раз шчырая удзячнасць. Дзякуй вялікі тым, хто арганізоўваў гэтую літургію, хору, які ўпрыгожыў гэтую святую імшу. Хор з пілігрымкі з Маладзечна. Канешне ж, і гэтага мы не бачылі, але адчуваем. Шчыра дзякуй тым, хто рыхтаваў праз даўжэйшы час гэтай урачыстасці. Шчыры дзякуй пробашчу гэтай парафіі, парафіянам, дзякуючы іх высілку, недаспаным ночам. Мы можам сябе тут комфортна адчуваць, можа яшчэ не аж так дасканала, як хацелася б, ідзем наперад. Але за іх працу, за іх намаганне шчыры ім дзякуй. Усім тым, хто дапамагае, хто у братэрнай любові адзін да аднаго адносіцца. І дзякуючы гэтаму, так як ведаем, гэта падчас пілігрымкі галоўны прынцып, каб дапамагаць адзін аднаму. Таму няхай Бог благаслаўляе усім, а цяпер напрыканцы гэтай святой імшы прыміце Божае благаслаўленне, якое разам з усімі біскупамі вам удзелім. Пан з вами. І з духом твоїм. Нехай імя Пана будзе благаслаўлёна. Цяпер і навекі. Дапамога наша ў імені Пана. Які стварыў неба і зямлю. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Яшчэ прысядзьце, хто мае такую магчымасць. Як заўсёды прадстаўленне групаў пілігрымак. 25 раз, 140 кіламетраў з ксяндзом Олегам Хмылько. 80 чалавек. Полац Будслаў. З ксяндзом Уладзімірам Шыдлоўскім. 40 чалавек. Браслаў Будслаў. Зайцом Віктором Мялешка. 170 чалавек. Глыбокая Будслаў. Разам з ксяндзамі сэрцанамі 204 чалавекі. Паставы Будслаў.
Разом з айцом Браніславом 24 чоловіки. Вітебськ Буцлав. Разом з сестрою Йонашей 5 чоловік. Роверна пілігримка. Вітебськ Буцлав. Разом з ксяндзом Олександром Жерносеком 23 чоловіки. Росіца Буцлав. Разом з ксяндзами-салезіянцями 120 чоловік. Салезіянська молодзевая евангелізаційна пілігримка. Смаргонь Буцлав. Разом з ксяндзом Романом Войцеховичем 40 чоловік. Ліда Буцлав. Разом з айцом Казіміром Маравським 3 чоловіки на роверах. Гудагай Буцлав. Разом з айцом Леонардом Адушкевичем 60 чоловік. Барановичі Буцлав. На роверах з Мінська 8 чоловік. Мінськ Буцлав. Разом з ксяндзами христосовцями 258 чоловік. Мінськ Буцлав. Бог так само живе у Сапоцкіна, 27 чоловік на автобусах. Разом з ксяндзом Владиславом Завольнюком 32 чоловіки, покаянна пілігримка Мінськ Буцлав. Разом з айцом Віталієм Сапега пілігримка Легіона Марії 15 чоловік. Мінськ Буцлав. Разом з айцами-кармелітами 130 чоловік. Нарадж Буцлав. Разом з Олександром Барила 84 чоловіки. Вілейка Буцлав. Разом з ксяндзами Мар'янами 90 чоловік. Жодіна Буцлав. Разом з ксяндзом Андреєм Сіповичем 206 чоловік. Пілігримка сімейного руху екіп Нотр-Дам. Пузири Буцлав. Разом з ксяндзом Дмитриєм Чуприном 40 чоловік. Раков Буцлав.
разом з братамі-капуцинамі 226 чалавек. Маладзечна, Буцлаў! Разом з зайцом Генрихом Валейка 4 чалавекі на роварах Мядзель, Буцлаў. Агульная колькасць пілігрымак пешшу і на роварах 1862 чалавекі удзельнікаў. Першым адбудзецца працэсія на заканчэнне святой імшы. Яшчэ некалькі важных аб'яў. Вашай увазе прапануем новую кнігу, якая літаральна учора выйшла, «Апякунка Беларусі». Уся інфармацыя пра абраз Маці Божай Буцлаўскай. Яе можна знайсці альбо ў шапіку у самой святыні, альбо ў палацы про Хрыста. Таксама сёння патрабуем вашых гарачых маладых сэрцаў. Праект «Імшабай». Ужо 5 гадоў у нашым касцёле на Беларусі існуе валанцёрскі праект «Імшабай». На сайце актуальная інфармацыя пра расклад святых імшаў у парафіях Мінска. Людзі ад парафій самі падаюць інфармацыю на сайт. Цяпер праект выходзіць па-за межы Мінска і шукае валанцёраў ад розных парафій нашай краіны. Кіраваць раскладам імшаў парафій, размяшчаючы іх лёгка, хутка і зразумела, і займае ад 30 секунд. Заходзьце на імшабай і станавіцеся валанцёрамі ад сваіх парафій, заахвочваем. Таксама ёсць валанцёры і заснавальнікі гэтага сайта імшабай. Іх можна знайсці ў братоў капуцынаў у палацы, і там таксама ўжо запісацца, каб кожны чалавек, які наведвае вашу парафію, мог знайсці расклад святых імшаў вашай парафіі і ў ім і ў святых імшах удзельнічаць. Пасля таго, як праспяваем песню на заканчэнне святой імшы, адбудзецца ўзнагароджванне усіх удзельнікаў, якія ўдзельнічалі ў конкурсе малюнка «Марыя ў маім сэрцы». Спеў на заканчэнне святой імшы. День за днем, ночь яшчэ
Усе разом. Со мною Молодці. зостався со мною, ти зостався со мною, зостанься со мною. І ще раз. День за днем. Худший трошки. Розчашеться мені, сумую по тобі, слов не маю. Але не каюся, що зосталося мне, будет для тебе, расслабляю. Ты зостанься со мною, ты зостанься со мною, ты зостанься со мною, застанься со Дякую велике хору з Маладзечанскай пілігримки, які нам упрыгожваў спеў, дапамагаў усім нам. Дякую всім пілігримам. Хто мае час, можете застацца і паўдзельнічаць, паслухаць, паглядзець на тых дзетак, моладзь, якія ўдзельнічалі ў конкурсу малюнку. Наступная этап праграмы нашай у 8:30 увечары будуць нешпары ў святыні. У 9 гадзін вечара запрашаем на крыжовы шлях навакол парка. Конкурс праходзіў у 3 узрастовых групах. Група А ад 6 до 9 гадоў. І зараз у намінацыі запрашаем, хто выйграў у намінацыі «На крылах нябёсаў», калі ёсць прысутныя Сучынская Алена, парафія Найсвяцейшага сэрца Езуса і Беззаганнага сэрца Марыі, горад Фаніпаль, 9 год. Павінны быць малюнкі паказаны на экране. Ці ёсць Сучынская Алена? Таксама ўдзельнічаў Таразевіч Александр, 9 год. Ёсць Алена, цудоўна. Номінацыя «На крылах нябёсаў». Александр таксама тут, малайчына, 9 гадоў, парафія святога апостала Андрэя ў Нарачы, у номінацыі «На крылах нябёсаў». Владыка Паліна, парафія святога апостала Андрэя, аграгарадок Княгінін. Ці ёсць 9 гадоў? Паліна. Наступная номінацыя пяшчота. У гэтай номінацыі ўзнагароджваюцца Балтрукевіч Мішэль, 8 гадоў, парафія святога апостала Андрэя ў Нарачы. Ці ёсць Мішэль? Наступная Доўнар Анастасія, 9 гадоў, парафія перамянення пана, аграгарадок Негарэлая, таксама ў номінацыі пяшчота. Кос Мілена, 8 гадоў, парафія святога Андрэя апостала ў Нарачы, номінацыя таксама пяшчота. Ёсць Мілена? Так.
Довнар Анастасія. Довнар Анастасія. Віншуємо. До речі, вистава копій малюнкаў ёсць у парку. Можна, калі будете гуляць по парку, там ёсць выстава ўсіх малюнкаў, хто узнагароджваецца сёння. Наступная номінацыя «Шчырае сэрца». Ліхач Алеся, 8 гадоў, парафія святого апостола Андрэя у Нарачы. Нагадаю, номінацыя «Шчырае сэрца». І спадзяюся, што ёсць малюнак паказаны. Зотова Дамініка, 6 гадоў, Найсвяцейшае сэрца Езуса парафія, горад Фаніпаль. Лагутка Вера, Буцлаўская парафія, у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Вера, калі ласка, пачакае тут. Дамініка атрымала таксама сваю ўзнагароду, свой падарунак. Ёсць Вера, эксцэленцыя тут, Вера Лагутка, калі ласка. Нагадаем, номінацыя «Шчырае сэрца». Стрэльская Тацяна, Маці Божай Ружанцовай парафія, Мінск, Лошыца, номінацыя «Божы дар». 9 гадоў. Божы дар. Буйвіт Ксенія, парафія святого апостола Андрэя у Нарачы. Таксама номінацыя «Божы дар» і перакажам усё прубашчу. Наступная група, група Б, узрост 10-11 гадоў. Ксенія. Група Б, 10-11 гадоў. Номінацыя «На крылах нябёсаў». Барановская Дар'я. Парафія Найсвяцейшае сэрца Езуса, Фаніпаль. Ці ёсць Дар'я? Мама. Суседка. Разам малявалі. Цудоўна. З парафіі. Малайцы. Магільніцкі Антон. Парафія святого апостола Андрэя ў Нарачы. Таксама номінацыя «На крылах нябёсаў». Нарач, малайцы, вельмі шмат прыслалі прац, малайцы. Наступная номінацыя «Пяшчота», Роман Мілана. Ёсць. Парафія Найсвяцейшай Панны Марыі Ружанцовай, Ракаў. Браво. Мельнікова Анастасія, парафія Найсвяцейшае сэрца Езуса, Фаніпаль. Ёсць Анастасія, 11 гадоў. Номінацыя «Пяшчота». Есть. Кудлач Дар'я, парафія святого Мікалая, гарадскі пасёлак Свір. Номінацыя «Пяшчота». Наступная номінацыя ў гэтай групе «Шчырае сэрца» Найдзіч Павел. Парафія святого Міхала Арханёла, горад Смаргонь. Перакажыце, калі ласка, Паўлу найлепшае віншаванні. Зараз. Так, тата. Малайцы і падарунак. Номінацыя «Шчырае сэрца» Атраховіч Арыяна. Узвышэнне Святого Крыжа, горад Узда. Ці ёсць Арыяна? Наступная номінацыя «Божы дар» Бойка Руслана. У небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, горад Гомель. Тышков Ольга, парафія святого Мікалая, гарадскі пасёлак Свір. Таксама номінацыя «Божы дар». Брыхкоўская Ангеліна, 10 гадоў, горад Мінск. Наступная група, група С, 12-14 гадоў. Номінацыя «На крылах нябёсаў». Вайнілка Аліна, святого апостола Андрэя у Нарачы. Ёсць Аліна. Віншуем.
Сучинская Татьяна, Найсвятейшее сердце Иисуса, номинация «Щирое сердце». Бойко Ульяна, унебаўжаце Найсвятейшей Панны Марии, город Гомель, номинация «Щирое сердце». Віншуем. И номинация «Божий дар» Томашевич Василиса, парафия святого Яна Павла II, город Сморгонь. Парафия так само Стрельская Ангелина, парафия Мати Божией Ружанцовой, Минск, Лошица, Божий дар, номинация. Ангелина. И прохорик Матвей, 14 год, парафия Мати Божией Фатимской. Номинация «Ойча Божий дар». Любанская парафія Маці Божої Фатімської. Так само было два малюнкі камандных прац. Гэта з парафіі святого Яна Евангеліста і святого Максимилиана Кольба, город Мінск. Скауты малявалі. Стариков тут ставят. Став там, на галерку. О. О, Євген там четвертым голосом. На 9-й тон. Идите, вручите. А что там? Что такое? Бачите, владика, ми як со славом глядимся. О, Сережа. Запавядалася, што гэта будзе конкурс таксама і малюнку і вершу. А вы можете фотографироваться. Все, дякую вам, великие скауты, вы молодцы. Узнагароджваецца парафіянка парафіі святого Юзафа, город Маладзечна, якая написала 2 вершы на конкурс. І яна малайчына, самая наймалодшая удзельніца, 87 год. Святоха Антоніна. Отец Езафат перакажа ёй падарунак і дыплом. А зараз адбудзецца акафіст. Дзякуем нашаму мітрапаліту, арцыбіскупу Юзафу за тое, што гэты конкурс меў месца, і за ўсе падарункі, і за тое, што так з пяшчотай адносіцца да ўсіх нас. Дзякую вам, эксцэлэнцыя. Ну, на порпище нек, на порпище, так нек, вот так вот, там, да. Один. Вітаю вас, долучайтеся. Błogosławiony Bóg nasz sprawd wieku, ciapier i zausiody i na wieki wieków. Песню пераможную, тягуят беда уратованные,
начальник aniołów wysłany z nieba, skazać Bogorodice radujся, i ubaczywszy, jak Ty, Господzie, przyjął Cię od jaje, kali jeszcze nie ścigłby śnielesnego was jawonych słował, i on sumiał się i uskliknął. Радуйся, бо дякуєш тебе, радость засяє. Радуйся, бо простяли згине проклён. Радуйся, узняйся с падения Адама. Радуйся, вызволение Эвы от слёза. Радуйся, недосяжная вышиня думок людских. Радуйся, глубиня непроникальная наводляния. Радуйся, посадку Адара. Радуйся, носит того, кто носит усё. Радуйся, зорко прозрякуй, солнце засяло. Радуйся, огонь Божьего втеловления. Радуйся, бо простяне обновляется все створение. Радуйся, бо простябе поклоняемся, Творцы. Радуйся, Дева Матерь. Wiedajući svoje čiste djavotstva, svята ja śmiela odkazwa i говорю, dziwnymi i ciężkimi do zrozumienia zdająca duszy mojej słowy Twoje, что это Ty кажешь мне про детонароджение дьяволца и кричишь Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Dziewa, starający się zrozumieć skazana aniołom, uskliknęła, skaże mnie, jak może narodzić syna dziewy, a ją za strachem odkazał jej. Радуйся, удельница тайницы провиду Божьего. Радуйся, веру в той, что остается таемным. Радуйся, почат отсюда у Христовых. Радуйся, исполнение нарушения явоны. Радуйся, лестница небесная, по якой Бог зашел. Радуйся, мост, який вяде людей до неба. Радуйся, поділ шматголосний анёлов. Радуйся, плач перворожденных бесов. Радуйся, бо ты в невыказный способ народишь святло. Радуйся, бо ты не объявила тайницы никому. Радуйся, вышедшая за мудростью сих ученых. Радуйся, заранка, что осветляет розумы верных. Радуйся, Дева Матерь. Сила вся
грешняга оценила тады безвинную, и перед порыва дьяволца его у Ниву плодовитую, жаданую для всех, что шукают избавления и кричут «Аллилуйя». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Маючи во лоне своим Бога, Дева спешно пошла до Эльжбеты, сын якое во лоне, почувши привитание, ущершился и подскочил, быть сам хочучи уславить Богородицу песнею. Радуйся, калинка неугадального куста, радуйся, набыток несмяротного плоду. Радуйся, бо ты взрастила человека любного земля роба. Радуйся, бо ты народила садовника життя нашого. Радуйся, Нива, что приносит богатый плод ласкав. Радуйся, столбом и богатя спогады. Радуйся, бо простя бирай знов зацветае. Радуйся, бо ты рыхтуешь супокоение душам. Радуйся, духмяный бог молитвы. Радуйся, очищением всего свету. Радуйся, Божия справедливость для людей. Радуйся, отвага на смяротных звертаться до Бога. Радуйся, Дева Мати. Праведный Язеп сумеющий, глядячи на Тебе безвинная, и спокусившися, усумившися у Твоим дьяволстве, довидавшися, что это стало праз Духа Святого, воскликнул «Аллилуйя». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пастухи, почувши анёлов, які славили прище Христа в челе, хутко побегли до Його, як до пастира, убачивши, як он бицом бездоганне ягньо, спочиває на руках Марії, услав'я їй, кажучи: Радуйся, Маті ягняті пастира, радуйся, двор статку духовних овечок. Радуйся, ти, що проганяєш неважних звяров. Радуйся, ключ до райское брама.
отцы, углядевши богопрободную зорку, пошли услед за єзянням, як за їх таром шукали яни з його могутного дара, и знайшли недосяжного и воскликнули Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сини халдейські, убачивши на руках dziewięć того, хто рукою своєю людей створив, і зрозумівши, що он уладар, хоч і прийняв вигляд слуги, pośpieszyli uszanować Jego podarunkami i uskliknuli błogosławionej. Радуйся, Мати незаходной зорки, радуйся, светана таенного дня, радуйся, бо Ты потушила огонь маны, радуйся, просветление просвеченную тайницу Тройцы, радуйся, бо Ты человека ненавистника позбавила моцы, радуйся, бо Ты объявила нам Господа Христа, человека любца, радуйся, бо Ты выбавила нас от идолослужения, радуйся, бо Ты ратуешь нас творения чистых справа, радуйся, бо Ты погасила поклонение огню, радуйся, вызволение от полымя грешных думах, радуйся, наставница и приклад истине для верных, радуйся, радость всех народов, радуйся, Дева Матерь. Мудроцы вернулись в Вавилон богоносными проповедниками, исполняющие пророцтва Твое и проповедующие всем Тебя Христа. И они покинули бездумного Ирода, як не умел петь Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Просвятливший Египет святом правды, Ты, Збавитель, развеял темрманы, и дал огонь, и они узможи устоять перед Твоей силою, упали, а люди, выбавленные от их, уславили Богородицу. Радуйся, поправление людей, радуйся, упадок бесов, радуйся, вот и перемогла силу маны, радуйся, вот и выиграла из поклонства, радуйся, море, что потопило долгого фараона, радуйся, скала, с якой тяжи вода для тих, что жадають життя, радуйся, огненный слуг, что осветляет шлях для тих, что в темры, радуйся, покрыва свету больше широкое за небо, радуйся, еже, что заменила манну, радуйся, служка святой радости, радуйся, овяцаная земля.
wykazu 11. Da Symona, jakomu nastał czas iść z tego zmanliwego światu, Ty był przyniesiony jak dzieciatka, ale ją spoznał Tobie doskonałego Boga i dziewiaczy się swojej niewykaznej mądrości uskliknął Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. My baczymy światłą dziewu, jak jasny świetacz, jaki praświatleje tych, kto u ciemry, zapaliwszy duchowny ogień, Jana przywodzić wszystkich do poznania Boga i praświatleje rozum, dziele tego sławim ja jej piają. Радуйся, праведня бачного духовного солнца. Радуйся, блистанье незаконного святла. Радуйся, маланка, что осветляет души наши. Радуйся, гром страшный для ворогов. Радуйся, заранка, что предвещает великое святло. Радуйся, криница, с якой течешь скруменная рака. Радуйся, правого сочищального кросту. Радуйся, бо Ты отымаешь обиду греху. Радуйся, вода, что обмывает сумление. Радуйся, чаша полная радости. Радуйся, по Христовой духмяности. Радуйся, оживление тайной радости. Радуйся, Дева Мати. Хочучи dać wyzwolenie od starych długów, той, kto płacić długi wszystkich ludzi, sam zeszł do tych, что odeszli od Jagonej łaski i rozerwawszy świadczenie winy, patrzył od usich, Alleluja. Alleluja, Alleluja. Sławiaczy Twoje macierzyństwo, my oddajemy chwałę Tobie, Bogorodzica, a za duch chrony świątyni, bo u Twoim łonie posiadł się Gospod, jaki trzymają się u swojej ruce, i ona świecił i usławił Ciebie i nauczył nas pijać Tobie. Радуйся, селища Бога Слова. Радуйся, вышедшее за святое святых. Радуйся, кивот позолоченный духом. Радуйся, невычерпная скарбница життя. Радуйся, шматка, что венец добрых благодаров. Радуйся, похвала побожных святоров. Радуйся, непорушный стол церкви. Радуйся, несмешальная стена владарства. Радуйся, Бог растя без тех перемоги взносится. Радуйся, под тобою вороги перемогаются. Радуйся, лекарка тела моего. Радуйся, избавление души
что народила Слово Świętейsze za всех świętych, прими эти наши молитвы, выбаду всяких бедов и вызвал от будущих мукаутых, что пьют Тебе, Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мудростью Всесвятая Богородица, выбав нас. Жодною пошаниця Херувима, і без поравнання Божь славною за Серафима, что, заховавши тебя, Господа, родила Бога Слова, ясною Богородицу Тебе мы возвеличаем. Христос, правдивый Бог наш, молитвами всячистой своей Матери, святых богоносных отцов наших и всех святых белорусского народу, а измилуется над нами, избавить нас, бо Он добрый человека любит. Аминь. Дякую за суместную молитву этой старожитной песней, когда из Италии икона Матери Божией Буцлавской приехала в Беларусь, Tady уже u Italii śpiewali tojże sam akafis u Wenecji. Sława Jezusu Chrystu, dobrego wam wieczoru. Слава навеки. Я так спина у меня. Слава Иисусу! Скакать боюсь.